І вось што Света выдала. Цытата. «Падзеі ў Сірыі паказваюць народу Беларусі, што нельга здавацца, што нельга губляць надзею на тое, што аднойчы дыктатар падзе». Канец цытаты. Ось, і чаму гэта мяне так, ось, скажем так, кранула да глыбіні сэрца? Мяне ось гэты зварот, власна, Святланы Ціхановскай да беларусаў, якім трэба не губляць надзею, гледзячы на прыклады Сірыі. Ось. Але давайте все ж таки будем сур'ёзнымі, давайте прааналізуем. Зразумела, што не сама Ціхановская напісала сабе гэты тэкст, і не сама Ціхановская выйшла з гэтай самай заявай. І мне просто цікава, вы там реально такія даўбаёбы, што не разумееце, як што адбываецца, што ў галовах нармальных людзей гэта ніколі не ўкладзецца, што Беларусь ніколі не будзе такім жа прыкладам, як і Сірыя, просто ад таго, што вы будзеце там сядзець у Еўропе, друкаваць нейкія нібыта пашпарты вольнай Беларусі ці новай Беларусі, як вы там яе самі сабе прыдумалі называць. Пры гэтым яны там будуць недзейснымі, і акрамя як для вас гэта ніякай корысці нікому не прынясе. І ці думаеце вы пад ціскам санкцыяў, якія вы нібыта там вымагаеце для Беларусі і Расіі, Лукашенко раптам спалохаецца і уцячэ ў Маскву? Да, ніводны дыктатар яшчэ так не зрабіў. Пакуль у яго пад вокнамі, умоўна кажучы, не пачыналі страляць, ці не пагражалі тым, што пачнуць страляць, як гэта было, напрыклад, з Януковічам. Ось, ніводзін дыктатар са сваёй пасады нікуды не пайшоў, як не пойдзе і Лукашенко. Таму якая нахуй Беларусь і Сірыя? Вы там ёбнутыя ці шо?